вядуць па жытняй сцяжынцы 4 пад канвоем з дома. 14 старэйшай дзяўчынцы, 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі падвал халодны, гоняць цётку, сястру мінае. А мінай, гэта бацька іх родны, бацька родны, мсціўца народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвоным брыгадзе ягонай. Па ўсіх былых сельсаветах клеюць новы загад суровы. Са слупоў, са сцен на каніцу пагражаюць мінаю загадам. Ён павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на мінаевай хаце і клеце. А не з'явіцца, расстраляны будуць заўтра заложнікі, дзеці. У чаканні смяротнага часу у падвале дзеці мінае. З імі цётка іх родная разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас вартуюць салдаты? Знаць маленькаму хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за кратаў, за якімі і сонце, і неба? А ці скора нас вызваліць татка? Скора, цётка гаворыць малому. Татка прыйдзе і ўсім нам, дзіцятка, волю дасць, і мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Сыну цяжка ўсё растлумачыць адразу. Спі, засні, сучачая жанчына у чаканні смяротнага часу. Цётка дзецям, уклаўшы малога, кажа праўду пра лёс іх суровы. Не павінен ведаць нічога, толькі меншы, сын 3гадовы. Вы нічога яму не кажыце, навучае, дзяцей мінае. Сын у сне гаворыць аб жыцці, па якому пойдзе дадому. У астрожнай, трывожнай цішы сняцца краты меншаму сыну. Тут і мокрай сцены, і мыша. Татка, татка, забыў нас, пакінуў. Спі, засні, птушая кабета. Спі, сынок, не твая гэта справа. Спі, наш татка не прыйдзе, на гэтага не мае бацькоўскага права. Ноч праходзіць, сонца ўзаходзіць, заспявалі жаворонкі ў полі. Іх салдаты выводзяць за краты, хлопчык рад і сонцу, і волі. Іх салдат да сцяны пастаўляе, цэліць кат у льняныя галовы. Пачынае, сына мінае, стрэл, упаў хлапчук 3гадовы. Кат ізноў пісталету знімае, на сцяне заложнікаў цені. Вось і ўсё. Перад бацькам мінаем. Станьце все бацькі на калені.